разрешите от всей души вас поздравить с наступающим праздником, пожелать вам крепкого здоровья и вручить вам эту награду. Я надеюсь оправдать ваше доверие. Уладзімір Міронович быў прызваны на вайну ў 1944 годзе 18гадовым юнаком. Удзельнічаў у баях на трэцім беларускім і першым украінскім фронтах, вызваляў Польшу. Вялікую перамогу сустрэў у Германии. За адвагу і мужнасць назбіраў вялікую скарбонку ўзнагарод. За Родину надо сражаться. Вот так. Ясно? Не допустить, чтобы больше такая война была. Вот какая задача. А война была очень серьезная. Пасля ўзяцця Рейхстага савецкімі салдатамі Уладзімір Міронович звязаў сваё жыццё з ваеннай службай. Зараз ён палкоўнік у адстаўцы. Кацярына Михайловна Малібошка таксама ўдзельнік Вялікай Айчыны. У 43-44 удзельнічала ў военных дзеяннях на тэрыторыі Мінскай вобласці. Мы очень благодарны вам от всей администрации, от жителей города Бреста. Спасибо вам огромное. У 60-х Кацярына Михайловна прыехала ў Брэст. Усё жыццё выкладала матэматыку, захаплялася земляробствам. До 92 гадоў працавала на сваім прысядзібным участку, а зусім нядаўна сустрэла 101 дзень нараджэння. Сакрэт даўгалецця, лічыць ветэран, у руху. Меньше, чем 100 лет чувствуешь по возрасту? Конечно. В Ленинском районе проживает на сегодняшний день 46 ветеранов и участников Великой Отечественной войны. Еще, конечно, живут участники тыловых работ, разминирования. Те люди, которые пережили блокаду Ленинграда, всех их 96 человек в Ленинском районе, вместе с участниками ветеранной войны. Згодна з указам прэзідэнта Беларусі, усе ветэраны і ўдзельнікі Вялікай Айчыннай вайны будуць узнагароджаны медалём 75 гадоў вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў.